Пачаліся падрыхтоўчыя работы да дэмантажу старога моста на трасе М8 Е95, граніца Расіі, Віцебск, Гомель, граніца Украіны. Ён быў закрыты для руху ў 2018 годзе як аварыйны. Зараз на левым беразе Сожы рыхтуецца часовая пляцоўка для крана, з дапамогай якога будуць знятыя пралёты, што знаходзіцца непасрэдна над ракой. Для таго, каб мост падчас гэтых работ не разваліўся, унутры яго будзе пракладзены спецыяльны трос для ўтрымлівання конструкции. Работы по разборке у нас идут полным ходом. Центральные пролеты, которые над рекой, они полностью демонтированы. Перильное ограждение, мачты освещения, разобрано покрытие. Сегодня короба все освобождены. Сделаны отверстия для того, чтобы могли навести анкера и поддерживать троса, канаты, которые будут внутри коробов для последующей разборки. Мы должны разобрать центральные пролеты. І потом будет принято окончательное решение по узрыву остальных опор. Нагадаем, гэты мост быў закрыты для руху велікагрузнага транспарту на пачатку 2018 года, для ўсяго астатняга ў жніўні. Цяжкія фуры былі вымушаны рухацца праз Гомель, што адмоўным чынам паўплывала як на экалагічную сітуацыю ў горадзе, так і на стан гарадскіх дарог. У сувязі з гэтым зараз пачынаецца іх маштабны рамонт. Старое пакрыццё здымаецца, на яго месцы будзе укладзены новы асфальт. Сфрезеравалі мы ўжо хутарскую дарогу, если з 5 мікрараёна, і вот з выхад на Белец, в конце Белец, обход. Этот сфрезерован. И с 15 числа ДСТ-2 будет давать нам асфальтобетонную смесь, мы будем укладывать. То есть работы по восстановлению городских улиц начались полным ходом.